Прывітанне, мае шаноўныя сябры. Гэты бой я згуляў па-за стрымом. Калі што адразу вам скажу, гэта рэплэй, які я запісваў. Так, запісваў з дапамогаю непасрэдна кліенту у World of Tanks. Вось, чаму я вырашыў яго вылажыць асобным відэа, таму што атрымалася на пакалечаным экіпажы. То бок гэта адзін з першых баёў на гэтым танку, калі што мы яго на мінулым тыдні толькі выкачалі. І я не карыстаюся галдой для перанавучання экіпажу. І разумееце, што ён быў на 80% толькі прыкачаны. То бок гэта, магчыма, там 6-10 бой увогуле на гэтым танку. Зноўку паўтаруся, экіпаж дохлы. Нягледзячы на ўсё гэта, рашэнне, якое прыняў спачатку, гэта паехаць на фланг да цяжыкаў. Таму што там дыстанцыя, як вы разумееце, маленечкая. Вось, яна апраўдалася. Спачатку мы чэкнулі, ці з'явяцца тут у прастрэле у нас патэхі, якія звычайна з'яўляюцца. Так, я трошки пачакаў, потым паглядзеў яшчэ з камандзірскай камерай. Нічога там не было, карацей кажучы, і хуценька я ўжо накіруюся да фланга цяжыкаў. Адразу заўважаю, што там з'явіўся стандарт Б. Так, бачу, што ІС-6 таксама едзе туды. Ну, гэта не праблема, таму што ІС-6 мы праб'ем у НЛД. ТС-5 трошачки мяне засмуціў, таму што, ну, яго цяжка прабіць, і таму я вырашаю ехаць трошки лявей вось сюды. Каб ужо адсюль выходзіць знянацку, так бы мовіць, на ТС-5. Ну, па магчымасці не атрымоўваючы ад яго ў адказ. Тут мне трошки перашкаджае Carnarvon Action X. Гэта нічога страшнага насамрэч, бо ён прымае, ён высвечвае. Ён, так бы мовіць, працуе зараз як і выведнік. Вось, мне галоўнае паглядзець, колькі тут усяго прыедзе супраціўніку. Я бачу, што справа наша кепская. Трэба так вось папрасіць яго ад'ехаць. Вось. І пачынаю разражацца акурат такі ў стандарта Б. Ён мякенькі, ўсё нармалёва. Ну, зараз, бачыце, Action X перашкаджае. Нічога зноўку кепскага няма, бо ўжо СТРВК падбіраецца, бачыце тут. Ён знішчыў акурат такі нашага цяжкога танка, і мне трэба ўжо рыхтавацца да прыняцця з правага боку. Галоўнае толькі, каб Carnarvon Action X не губляў сваё ХП. А мы тут глядзім акурат такі за рага гэтага дому, каб Т-54Е1 стаяў, вось, і прымаў тых, хто будзе ехаць на яго. Заўважаю кобру, адразу выстаўляюся, каб злавіць яго на памылцы, і разумею, што ўсё кепска, таму што 54Е1 вылятае наўпрост. Так, у ДС едзе, мяне засвечваюць, мяне з СТРВК засвечвае, я разумею, што кобру ўжо чакаць няма сэнсу. Трэба ад'язджаць і брацца за шкоду. Ось яна акурат таки падстаўляецца, можна разраджацца. 2 праходзіць, 3 не праходзіць. І трэба ісці ўжо на перанабіванне. Зноўку шкода знішчае нейкага там збоку. Так. І нам трэба хавацца. Разумею, што зараз атрымаю і атрымоўваю. Я яшчэ ругаюся зараз на Удеса, што тыпу ён з'ехаў і тут спрабую нешта зараз камандаваць. Вось, таму што гэты шот, які атрымаў ад шкоды, быў не абавязковым. Па мапе бачу, што мы яшчэ трываем, мы яшчэ можам. Пытаюся на дапамогу, напрыклад, у Батчата і Канвея таксама. Вось, магчыма, яны дапаможуць. Перанабіўся, трэба чекаць. Трэба чекаць, трэба спраўдзіць, хто едзе, хто не едзе. Добра, бачу, што шкода атрымала Эміль. Заўважаю, што гэта быў Эміль. І разумею, што Эміль хоча мяне тут пашкодзіць. Трэба ад'ехаць. І пры гэтым звяртаю увагу на тое, што Carnarvon Action X таксама ўжо згубіў вялікую колькасць свайго ХП. Эміль падстаўляецца, карыстаюся гэтым момантам. Без шыфта гэта не атрымліваецца нармалёва. Тут ужо з нармалёвым прыцэлам гэта раблю. Маю яшчэ адзін набой, але вырашаю не пушыць, бо мяне сустрэнуць там 4 танкі. А ў мяне адзін набой, таму няма сэнсу выходзіць і раздаваць гэты
гэты снарад. Трэба чакаць, перанабіваць. Заўважаю, што падыходзіць Су-130, можна спакойна тут стаяць, не вырушыцца, і пры гэтым, бачце, Су-130 што робіць? Бах! Амаль што на хаду, проста выносіць. Засвечваем тут кобру, у мяне перанабілася, я не адразу вырашаюся на гэты манёвр. Выходжу. Зноўку чакаю яго з левага боку. І тут я заўважаю ЦЦ. ЦЦ, які стаіць справа, разумею, што і тут зноўку 130, бачылі, знішчыў шотнага і разумею, што ў нас тут усё дарабаў. Трэба станавіцца вось сюды і выбіваць вось гэтага хлопца. Мне 4 набоі. Мы іх проста уладкуем яму НЛД, спакойна і хаваемся за будынак. Кобра не выходзіць, таму што ўсё яшчэ крые мяне УДС. Насамрэч не, я не разумею, чаму кобра не выходзіць. Ну, карацей, не выходзіць, дык і не выходзіць. Затое я выходжу, ужо амаль што перанабіў. Троху так набраўся смелівасці, так бы мовіць, і можна яго падпушыць. ШПТК трэба тут заўважыць было. Заўважаю, атрымоўваю непрабіццё, дапамагаю Су-130, бо занадта многа ХП губляе. І вяртаемся да ШПТК. Атрымоўваю па свайму радару. Трэба ехаць спакойна. Еду вось у такім прыцэле, потым ўсё ж такі перакідваюся ў нармалёвы выгляд, таму што трэба хутчэй падціснуць яго і заваліць. Зноўку не абавязковае было прабіццё ад ШПТК, пры гэтым, бачыце, я выконваю АБЗ нейкую, на якую нават ніколі не звяртаў увагі. Ну, проста тут засталося 2 набоі, якія можна прастроіць ці то ў фаша, ці то ў 130Б. У правачцы Су-130ПМ, якое маецца яшчэ ў ворагаў. Вось, і тут трэба за НЛД скрытым трошкі пачакаць, пакуль УДС засвеціць. Заўважаю, што гэта шарфуцёр, чамусьці не магу яго выцаліць, разумееце? Не бачу яго наўпрост. І ніводнага разу не трапляю. Перанабіваюся, таму што фош фуловы лічы, так, у яго толькі адзін снарад некалі трапіў, вось зараз другі. Нам патрэбен поўны барабан, бо ёсць яшчэ СТРВ, бо ёсць яшчэ шарфуцёр, які хутка хаваецца там недзе на зелёнцы. І зараз ужо можна ехаць пушыць, таму што мы амаль што перанабілі барабан. Хуценька даедзем СТРВ. На жаль, яго канвей заўважыць першым, так. І мы тут яго ўжо трошкі толькі падрыхтуем, так бы мовіць. І забралі. Застаўся абошні на снарад. Мы яго не выкідваем, бо ёсць яшчэ шотны шарфуцёр. На гэта ёсць надзея, што мы яго таксама забярэм і возьмем сабе 5-й фраг. А аказваецца, што шарфуцёр робіць гэтую памылку, і мы яго знішчаем. Вось, карацей, даволі здзіўлены, таму што за гэты бой я атрымаў майстра, атрымаў ажно 2 эпічныя медалі і 6 такіх звычайных медаляў. Насамрэч, атрымаўся проста добры бой, спакойны, даволі ўсё было разлічана, даволі спакойна адгулена, і таму дзякуй за вашыя падабайкі і падпіскі. Падтрымлівайце беларускія, вольных беларусаў і Украіну. Да пабачэння.